Калі і дзе будуць адключаць гарачую ваду ў ліпені, новы трамвайны канцавы прыпынак можа з'явіцца ў Менску. Падатковая хоча ведаць пра вас больш. Мужчыны наварылі сотні літраў самагону, але нешта пайшло не так. ДАІ палюе на матацыклістаў, а сям'я мядзведзяў гуляе ў Пухавіцкім раёне. І чаму назаўтра абвясцілі аранжавы ўзровень небяспекі. Вітаю, Владзіслаў Корсак, у студыі лайк, падпіска, калі бяспечна. Пачынаем праграму «Белсат онлайн». Увага матацыклістам. Пасля адпаведных заяваў Кубракова працаўнікі Дзяржаўтаінспекцыі ўзмацнілі кантроль. Так званыя прафілактычныя рэйды праводзяць інспектары ДАІ разам з мотапатрулямі. Асаблівую ўвагу надаюць кіроўцам мотатранспарту, якія нярэдка становяцца ўдзельнікамі ДТЗ. Правяраюць наяўнасць неабходных дакументаў, а таксама тэхнічны стан матацыклаў. Акрамя таго, правяраецца адпаведнасць узроўню шуму выхлапных сістэмаў устаноўленым нормам. Транспартныя сродкі з няспраўнасцямі або парушэннямі, пры якіх эксплуатацыя на дарогах забароненая, адхіляюць ад удзелу ў дарожным руху. Яны хочуць дазнацца пра вас больш. Міністэрства падаткаў і збораў Беларусі пашырае пералік звестак, якія будзе збіраць пра жыхароў краіны. Адпаведную пастанову апублікавалі на нацыянальным прававым інтэрнэт-партале. Згодна з дакументам, рэзідэнты парку высокіх тэхналогіяў будуць абавязаныя паведамляць падатковым органам пра адкрыццё і закрыццё верыфікаваных акаунтаў грамадзянаў Беларусі, а таксама замежнікаў і асобаў без грамадзянства, якія пастаянна пражываюць у краіне. Акрамя таго, раз на год яны будуць перадаваць інфармацыю пра аперацыі на такіх акаунтах, калі іх агульная сума перавысіць 150 000 рублёў у эквіваленце любой валюты або электронных грошах. Новыя абавязкі з'явяцца і ў забудоўнікаў. Яны будуць перадаваць звесткі пра выдаткі грамадзянаў на будаўніцтва нерухомасці. З 1 студзеня 2027 года банкі пачнуць накіроўваць у падатковыя органы інфармацыю пра грашовыя пераводы фізічных асобаў за мяжу. Апрылюднілі першы ліпеньскі графік планавых адключэнняў гарачай вады ў Менску. Прафілактычныя работы на цеплавых сетках пачнуцца ўжо 6 ліпеня і закрануць дзясяткі вуліц у розных раёнах сталіцы. Сярод першых пад адключэння трапяць мікрараёны Уручча, Усход, а таксама асобныя кварталы Фрунзенскага і Заводскага раёнаў. Пазней спіс адрасоў будзе дапоўнены яшчэ адным графікам ад філіялу «Менскія цеплавыя сеткі». Паводле камунальных службаў, працягласць адключэння гарачай вады не павінна перавышаць 13 сотняў. Праверыць, ці ёсць ваш дом у спісе, можна ў апублікаваным пераліку адрасоў на сайце Менсккамунцепласеть mkts.by. У Менску ўпершыню за апошнія 26 гадоў будуюць новую трамвайную канцавую. Разваротнае кальцо з'явіцца каля палацу дзяцей і моладзей на вуліцы Старавіленскай. Аднак гаворка ідзе не пра развіццё сеткі маршрутаў, а пра часовае скарачэнне існай лініі. Паводле праекту маршруты нумар 3, 4 і 5 больш не будуць даязджаць да канцавой возера. Замест гэтага трамваі будуць разварочвацца каля палацу дзяцей і моладзі. У будучыні лінію абяцаюць працягнуць па Нававіленскай вуліцы, але многія менчукі сумняваюцца, што гэта сапраўды адбудзецца. У сацыяльных сетках адны крытыкуюць праект за скарачэнне маршрутаў і страчаную паркоўку, іншыя спадзяюцца на паляпшэнне дарожнай сітуацыі на Даўгінаўскім тракце. Апошнюю новую трамвайную ветку ў Менску праклалі яшчэ ў 1986 годзе. З таго часу трамвайная інфраструктура ў сталіцы пераважна не пашыралася, а скарачалася. На Меншчыне міліцыянты справаздачацца пра ліквідацыю адразу 2 падпольных самагонных вытворчасцяў. Хтосьці здаў самагоншчыкаў мясцоваму участковаму. У выніку падчас праверкі ў гаспадарчай пабудове 38-гадовага жыхара вёскі Вязавец міліцыянты выявілі самагонны апарат больш за 5 тоннаў брагі і каля 400 літраў гатовай прадукцыі. Яшчэ адну партыю спіртавой вадкасці знайшлі ў аўтамабілі жыхара вёскі Насілава. Агульны аб'ём канфіскаваных ёмістасцяў склаў 420 літраў. Узор прадукцыі накіравалі на экспертызу. У Беларусі за незаконны выраб, захоўванне і перавозку алкагольнай прадукцыі, а таксама за захоўванне абсталявання для яе вытворчасці прадугледжаны штраф да 30 базавых велічынь з канфіскацыяй прадметаў правапарушэння. Беларускіх уцекачоў стала ў 6 разоў больш за апошнія 5 гадоў. Такія звесткі ўтрымлівае новая справаздача ўправлення Вярхоўнага камісара ААН у справах уцекачоў. Паводле дакументу, калі ў 2020 годзе іх налічвалася крыху больш за
3000, то напрыканцы мінулага года іх колькасць дасягнула амаль 19,5 тысяч чалавек. Яшчэ звыш 8 тысяч беларусаў чакалі рашэння па заявах аб наданні прытулку. Такім чынам, пад міжнароднай абаронай або ў працэсе яе атрымання было каля 27 600 грамадзянаў Беларусі. Важны аспект, гаворка тут толькі пра тых, хто атрымаў статус уцекача або афіцыйна прасіў абарону. Значная частка беларусаў пасля 2020 года выехала паводле гуманітарных візаў, працоўных кантрактаў ці іншых праграмаў і ў гэтай статыстыцы не ўлічваецца. Згодна з рознымі ацэнкамі, за апошнія гады Беларусь маглі пакінуць да 500 тысяч чалавек. У цэлым жа ў свеце колькасць людзей, вымушаных пакінуць свае дамы праз войны, пераслед і гвалт складае амаль 118 мільёнаў чалавек. Беларусь на апошнім месцы ў рэгіёне ў выдатках на ахову здароўя. Паводле звестак Сусветнага банку і Сусветнай арганізацыі здароўя, у 2023 годзе на медыцыну ў Беларусі трацілася каля $2200 на чалавека на год з улікам парытэту пакупніцкай здольнасці. Для параўнання ў Польшчы і Літве гэты паказнік амаль удвая вышэйшы, а ў Нямецчыне перавышае беларускі больш чым у 4 разы. На ахову здароўя ў Беларусі накіроўваецца каля 6,6% валавога ўнутранага прадукту, тады як сярэдні паказнік у еўразвязе складае 10,5%. Як адзначаюць аўтары незалежнага агляду беларускай сістэмы аховы здароўя, недахоп фінансавання абмяжоўвае доступ да сучаснага абсталявання, лекаў і новых тэхналогіяў. Пры гэтым каля траціны ўсіх выдаткаў на медыцыну беларусы вымушаныя пакрываць са сваёй кішэні. У Пухавіцкім раёне стартаваў рэспубліканскі турнір па тарфяным футболе. Незвычайныя спаборніцтвы праводзяць на тарфяных палях, дзе ўдзельнікам даводзіцца змагацца не толькі з супернікамі, але і ўласна з самой гульнявой пляцоўкай. Паводле арганізатараў, турнір дапамагае прыцягнуць увагу да тарфяной галіны, якая застаецца важнай для беларускай эканомікі. Тарфяны футбол узнік у Фінляндыі. Міжнародны статус гэты від спорту атрымаў у 2000 годзе. У Беларусі такія спаборніцтвы пачалі праводзіць з 2019-го. І зноў мядзведзі, ды нават не на Віцебшчы недзе іх больш за ўсё. Гэтым разам мядзведзіцу з медведзянятамі заўважылі недалёка ад Менску. Паводле сведкаў, сустрэча адбылася ў раёне мемарыяльнага комплексу Хатынь. На кадрах відаць, як некалькі медведзянят уцякаюць у лес. Аўтарка роліка распавяла, што да гэтага малыя сядзелі на дрэвах, а сама мядзведзіца назірала за людзьмі. Жанчына адзначыла, што адчула моцны прыліў адрэналіну і была радая, што ў момант сустрэчы яе сям'я была ў аўтамабілі. Жывёліну ўдалося зняць на відэа толькі тады, калі яны ўжо пачалі адыходзіць у лес. Назаўтра ў Беларусі абвешчаны аранжавы ўзровень небяспекі праз спякоту. Паводле звестак Белгідрамету ў заходніх раёнах краіны тэмпература паветра ў дзень дасягне плюс максімальна 33 градусаў. Чакаецца пераменная воблачнасць. Уначы ападкаў не прагназуюцца, а вось у другой палове дня на паўночным захадзе магчымыя кароткачасовыя дажджы і навальніцы. Месцамі ўначы і раніцай будзе слабы туман. У Менску без ападкаў, ноччу ад 13 да 15 градусаў цяпла, у дзень паветра прагрэецца да 27-29 градусаў. На гэтым развітваюся, сябры, стаўце лайк і падпісвайцеся на канал. Гэта вельмі важна для прасоўвання аператыўных і незалежных навінаў. Да пабачэння!